Зараз мы вядзём наш стрым Вы не будут покупать в России, они будут из з Китая возить Бярэсця, бэушные дзе блогеры, грамадскія актывісты. Собирает подписи Александр. Против строительства аккумуляторного завода. Аляксандр, як ідзе збор подпісаў? Почему против? Нормально. А почему против? Вот мужчина спрашивает, почему против. Знаете, что такое свинец? Откуда не знаю? Насколько это ядовитый Я сам металл? химик. Ну вот, представляете себе, откуда свинца? Вы знаете, В просто, Муховец. Во-первых, смотрите, Зараз завод пайшла строят, дыскусія. не спросив у граждан, да, вот это вот как бы уже, короче, это ненормально, не спросив у людей. А во-вторых, а что мест мало для завода? Надо обязательно под Брестом, там же Муховец рядом, там эти тепличное хозяйство, там, и так далее. Что, параметры не позволяют строить там или что? Да, Или деревни? в том-то и дело, не позволяют. Не позволяют. Если это другое, если другое дело, если не Ну, если вы позволяют. Химик, подскажите, пожалуйста. Там будет самосохранение каким-то образом. Ну, вось Пятрухін і Кабанаў Люди просто прапануюць людзям паставіць свой подпіс супраць будаўніцтва акумулятарнага завода. Если, І, дарэчы, такіх людзей ужо больш за 30 тысяч. Удумайцеся. 30 тысяч за кароткі час сабралі супраць будаўніцтва. Ну, месца тут актыўнае, гэта Берасцейскі рынак. Помнишь, что мы люди, там, что И это наша земля. Поставьте свой подпись. Производства в Бресте вообще никакого нет. Хоть что-нибудь да будет. 136 рабочих мест. 136 рабочих мест. Вот літаральна кожную хвіліну падыходзяць людзі і ставяць хтось адразу, відаць, ведаюць гэтую праблему. Ну, з некаторымі патрэбна паразмаўляць, падыскутаваць і цярпяліва і Кабанаў, і Пятрухін тлумачаць людзям, у чым праблема, у чым негатыўныя наступствы. І трэба адзначыць, што людзі пазітыўна ацэньваюць, што ёсць такія людзі, якія неабыякавыя, якія спрабуюць вырашыць гэту задачу і праблему. Аккумуляторного завода. Ну, агітацыя вельмі простая. Хто супраць акумулятарнага завода, падыходзьце і стаўце подпісы. У вас нету 400? 400? Кто против аккумуляторного завода, ставим подписи, пожалуйста, подписываемся. Кто против строительства? Уже строится. Но еще не там. Уже строится. Он уже построен, в конце года готовые будут. Но на самом деле он еще не построен. Давайте скажем, стены строятся. Все правильно. Но если молчать, то тогда Не, ну мы построят давали подписи, и если будет Что его замуруют? А вы поставили, молодцы, спасибо. За 300 одинаково. Вот тут далучыўся да дыскусіі таксама і Аляксандр Дабравольскі. І вот новыя і новыя людзі ўсё падыходзяць і ставяць подпісы. Каб у нас слухалі людзей, то, канешне, такія б небяспечныя прадпрыемствы яны б і не з'яўляліся. Я согласен. Тут нават невялічкія чэргі атрымоўваюцца. Не возле реки большой. Ну да, естественно. Попадет еще. Смотрите, там тепличный комбинат. Ну, добрую працу нельга не заўважыць. Калі яна добрая і для людзей, то заўсёды знайдуцца тыя, хто паставіць свой подпіс. І я хацеў бы сказаць, што людзі ж баяцца, людзям і страх Которого выгнали, ставіць да? подпісы. С армии. Хто жадае яшчэ паставіць подпіс? Супротив завода. Вы ў роздуме крышку, але Это который будет представитель Совета депутатов. Это его некий свояк. Своя. Это не А? он, это не он. Ну, он такі прыкарытны бізнесовец, вядома. Я Олег знаю, это что его сына генерала с армию турнули за пьянку. Яго Як уражанні? Вы не першы, я так разумею, дзень тут, так? Ну, не першы, ну хваля спадае, але людзі ўжо там чакаюць чагось іншага, бо столькі шмат было ўсяго і відэа, і тэкстаў, і Але фотак. это реально 30 тысяч собрали без перабольшвання? Ну, я думаю, так. Мы с Александром только удвоих закумулировали 6 тысяч подписаў, ну, с людьми и издали. Я думаю, что так. Это вы не рыбаки? Реально 7 тысяч на двоих собрали подписов? 6, 6. Шесть. Не двоих. Мы А. давали людям листы, они нам приносили, организовали, относили. То есть, ось. Вот, ну, бачыце, Да, весь час организовали. люди. Собираем подписи против строительства аккумуляторного завода в Бресте. Вы лічыце, што трэба падтрымаць подпісам? А не страшно? Некоторые люди говорят, вот, поставить подпись это страшновато. Почему страшно? Мое мнение. Нет, молодцы, это супер. Збіраем подпісы против строительства аккумуляторного завода. Калі ласка. Вот бачыце, не можам нават пагаварыць ні з Ну, люди охотно ставят подписи, кто не ведаў. Заставлять не трэба, так, і прасіць шмат. Не, і такіх, которые за, амаль, ну, вельмі мала, бо ўсё ж такі вялікая праца ўжо зроблена, і шмат людзей ведае пра гэта, і што гэта навала насамрэч, гэта не жарты, і ўсе глядзяць то, што мы здымаем, якія парушэнні ёсць у Рымашэўскага і чыноўнікаў, і людзі разумеюць, што гэта здрада. Здрада. Ну, гэта, відаць, правильно, бо я учора быў у Светлагорску, там ужо позна схамянуліся, там ужо як бы дыміць і смярдзіць кітайская інвестыцыя. Тут яшчэ можа нешта паправіць, нейкі шанец хоць невялічкі, але ёсць, як вы думаеце? Я думаю, ўсё зависит ад людзей. Усё зависит. Пойдуць яны на выбары, тыя, хто там жыве, не пойдуць, стануць яны грудзю, бо гэта іх зямля, і моя таксама. І, І ім нюхаць, я думаю, што, на мою думку, што трэба подпісы яны даюць свой там ураджай, але трэба больш актыўна рабіцца, бо з судамі гэта бессэнсоўна, а вось як зрабілі ў Курапатах, напрыклад, гэта дасць плён, гэта 100%, я так думаю. Пагаджаюся, вот быў у Курапатах, і там былі супрацьстаянне такое жорсткае і з людзьмі ў цывільным, і нават там штурхаліся, але адштурхнулі, і ўсё ж такі бізнесовец таксама пайшоў на тое, каб закрыць, ну, як быццам выглядала, што ён сам сказаў: «Я не буду будаваць». Але тут іншая справа крыху, тому што хто такі Лемешэўскі, вы самі ведаеце. А хто такі Лемешэўскі? Фунт, такі дырэктар, які, ну, падстаўны, бо не можа чалавек За ім вушы бізнесовец чыноўнікаў. з такімі парушэннямі гэта ўсё будаваць. У яго ну, напрыклад, ну, я так умоўна кажучы, из 100 пунктов у него только 5 по законе, а все у законе аб СЭЗ написано, что гэты завод — опасная вытворчасць, ён не можа тут быць, толькі вось на гэтай падставе яго тут не павінна быць, а ён яшчэ і не зарэгістраваў яго як опасная вытворчасць, за аэрапортам не согласовано, все тут парушэнне на парушэнне. Сейчас подняли документы. Белозерский завод, у которого проблемы с отходами там, и который на самом деле такой достаточно опасный. Его, оказывается, он работает уже лет, наверное, 6-7. Ну. И его только в прошлом году поставили в реестр опасных производств. Калі была ўзбуджана Только крымінальная тогда, когда справа. Криминальную справу возбудили против этих отходов. Это вообще какой-то вообще идиотизм. И вот то, что башня, где мы были с Александром, то, что мы пробивали по гэтым адкідам, так, такое ўражанне, што дзяржава абсалютна не кантралюе, што дзеецца. Абсалютна. Яны ляжаць под адкрытым небам. Горы адкідаў опасных другого класса по 7 тысяч нашим тонн. данным. І куды яны вывозяць? Гэта, ну, реально страшно. І гэта ў сітуацыі, калі ўлада татальна кантралюе літаральна кожнага грамадзяніна, ён чуць пыхне, там пальцам пашавеліць, і ўсё ствараецца ўражанне, што яго цалкам кантралююць. А вось тут, Бабра заб'е, так яго пасадзяць там на 10 гадоў за тое, што бобр там яго хату там а тут бабры ад бізнеса і чынавенства рыюць, Государство грызуць, контролирует што граждан, хочуць. с одной стороны, а с другой стороны, ни прокуратура, ни Следственный комитет без команды сверху не будет заводить ни уголовные справы, ничего не будет делать, потому что это же против кого? Против прикорытного бизнесмена. Збіраем подпісы супраціў акумулятарнага завода. Спасибо, я уже сделал. Ну што ж, вось так у пятніцу так працуюць, робяць добрую справу Сяргей Пятрухін і Аляксандр Кабанаў. Мы тут з Аляксандрам Дабравольскім. Папрашу Аляксандра таксама нейкія свае рэфлексіі выказаць. Аляксандр, вот уражвае гэта? Конечно, уражвае, потому что я памятаю гады, калі людзі вельмі моцна хацелі пераменаў. І 90-е пачатак. 80, конец 80-х, пачатак 90-х. І памятаю, як было, калі яны змагаліся супраць вытворчасці ў Мінску на камбінаце будаўнічых матэрыялаў, там быў фармальдэгід, і людзям было вельмі цяжка дыхаць, было шмат хваробаў, і яны змагаліся. І яны перамаглі, гэта вытворчасць закрылі. Думаю, што зараз правіла такое ж. Будзеш змагацца — пераможаш. Не будзеш змагацца — будзеш дыхаць абы чым. Ну што, мы не будзем перашкаджаць Сяргею і Аляксандру рабіць добрую справу, пажадаем ім, каб усё ж такі гэта прывяло да выніка. Ну, як мінімум, яны тут разбудзяць людзей, бо гэта праца, каб людзі не былі абыякавыя, каб яны клапаціліся пра сябе, пра сваіх родных і блізкіх. Собираем подписи против строительства аккумуляторного А вы гэта